Гатынь! У Гатынь! Глаша! До нас! Добрый день! Ой, Добрый день вам, добрый день! Татка, мама, тут место есть. Татка. Добрый день, люди добрые, добрый день! Флора, добрый день! Пошли, Флора, наперед! Ось тут сідай. Сынка, Касач. Гэты голос я пазнаў бы ў тысячы іншых. А як адразу перамянілася Глашына рука. Які ён цяпер? Касач. Ва ўсякім выпадку не сляпы, як Глашын муж, як я. Касач тут побач, за спиной у меня. Много голосов тут, але Касача голос. Глашына рука зрабілася адразу цвёрдая і спалоханая. Зноў мы разом утрох. А маё першае партызанскае каханне зусім не Глаша. Глашу я пакахаў як бы водгукам ад яго, ад Касача. Так. Ён, Касач, ён. Маё першае хлапцоўскае смешнае, але з якімі парываннямі, фантазіямі, крыўдамі і радасцямі кахання. Хацелася быць не толькі партызанам, а партызанам-касачоўцам. А да іх без зброі і не прасіся. І зброю я тады здабыў. А спосаб падказаў мне Кветька Верабіная смерць. Яму было 15. На 2 гады маладзей за мяне. Во! Бачу, кум сонца. Что это? Гранаты. Гранаты. А у меня тут яшчэ не тое схавана. Винтовка. Одна у тебе. Будзе і табе. У іх тут гэтага добра много. А у кого? У кого у іх? У нябожчыкаў. Забітых у 41-м хавалі разом з іх зброяй. І вось я, касачовец. Дысцыпліна ў атрадзе амаль армейская. Гэтым касачоўцы ганарыліся перад суседзямі. А воевать весело лічылася абавязкам. Камандзіра ў атрадзе паважалі. І бадай пабойваліся. Але і пабойваліся таксама па-партызанску. Маўляў, так і трэба з намі, не хадзі такі-сякі, дзе не трэба, на прасткі. Умей выкручвацца нават з-пад касача, калі ты касачовец.
Косач сидить у меня за спиной. Той же, але і зусім інший. Врешті я не ведаю, які. Нешта свое, доброе и благое отдавали мы тады гэтаму человеку. Нешта наше ён нёс у сабе. Всю дорогу ён маўчыць. Разом з Глашай маўчыць. Калі яна яго убачыла, на твары яе, магчыма, нічога не адбілася. Тварам людзі вучацца валодаць, але рукі скажуць усё. На маім плечы была яе рука. Глаша апынулася ў атрадзе летам 43-го. Спачатку каля кухні і ў санчасці пачалі заўважаць кароткавалосую, вузенькую, як лінеечка, дзяўчыну, сарамліва рослую і жвавую, а пасля заўважылі, што побач з намі жыве камандзірка. Калі касач адлучаўся куды, у гэту пару праводзілі яго закахана раўнівыя вочы. Мае і Глашаныя. Аднойчы нашы з ёю вочы сустрэліся. Я не ведаю, напэўна, што мае вочы сказалі ёй. Здаецца, так і быць. Дазволіў і ёй любіць камандзіра. Гэтыя іскры, гэтыя жвавыя кропкі на чорным экране маёй слепаты. Іншы раз мне здаецца, што гэта не асколачкі болю, што яны адтуль, з нашай паляны. Гэта ты? Коня шукай. Завтра бой. Нешта сур'ёзнае, калі тачанкі пойдуць. Та добра, што сілу пакажам. Даўно пра блакаду пагаворваюць. Восень за ўражаем палезуць. А наш атрад на самым выступе партызанскай зоны. Трэба пашырыць гэты выступ. А я не хожу на операции. Я ж командирка. Да ніхто нічога... Ну и можете целоваться со своим командиром. Вось. А у меня будет дитятка. Чё? Так. Вось. Хоть лопните все от злости. Ну и правильно. Правильно. Это вы здорово придумали. Война скончится, а у вас дитя. Здорово придумали. Дурень ты. Там так будешь мамой. А командир ён... Наш командир ён, конечно. И он, война як скончится, одразу... А что за имя у тебя? Флёра. Кветка. Значит, Кветка. Кветка? Кветка. Я читал календари. Ничто себе. Кветка.
Слухай, кветочка, а як ти знайшов гэтую паляну? Як знайшов? Ну цяжка хіба. Тримайте каланчу под прицелом! Лопом буду, коли там не сидять з пулеметом! Флора! Флора! Ти не понял? Яще! Так. Хутчэй, пакуль я не розшукався! Гляді, як жує патрони, а! Рихтуй нову штучку! Флора, яще одну! Я дам йому дихту! Эй, тачанка! Давайте все отдам на той край, до лесу, на фланг! Давай, кучей! Гони, Флора! Давай, гони! Гони! Той, хто быў хоць аднойчы паранены ці кантужаны, ужо не ранейшы чалавек. Ён ужо адчуў, як гэта будзе. Да гэтага толькі ведаў, што смяротны, а цяпер адчуў. Па-першае, усе пачынаюць цябе заўважаць і любіць. А по-другое, смяротны – это дарослы, роўны ўсім. Адразу наблізіцца да іх дарослых – это варта бессмерця. Да ўсіх. Да Глашы. Калі мяне прывезлі глухога, вялага ад шуму ў галаве і млоснасці, Глаша подбегла до моего воза. Гэта хто? Хто? Таксама забіты? Не ранены. Боже мой, Флёра! Гэта ты! Ты гэта ранены! Ранены, Флёра! Поцеловала мяне. І, здаецца, толькі потым зразумела, што мяне пацалавала, засмяялася і цёплымі пальцамі дакранулася да месца, якое пацалавала, даруючы яго мне. Флёра. Праз 3 дні я ўжо хадзіў па лагеры. Нашто ляжаць, калі столькі добрых, ласкавых усмешак можаш сабраць. Хадзіў і збіраў, як грыбы. Але я шукаў Глашу. Я хадзіў на паляну, падоўгу сядзеў там кантужаны, глухі, адзінокі. Я ўжо не чуў сухога дажджу конікаў і толькі глядзеў на іх безгучныя чырвоныя ўспышкі. Ты? Зноў ты тут? О, як прывык да гэтай паляны. Ты ж не чуеш. Ну, тым лепш. Скажу ўсё, што пра вас, дурню мужикоў, думаю, вось. Глаша, добра, што гэта ты. А то мне ўсё здаецца, што пачаўся бой, а я тут сяджу і нічога не ведаю. Ну, вось наклікаў. Што гэта там? Гэта ж каля лагера. Флёра, што там? Як
нам цяпер? Там ужо бой пачаўся. Бой усюды. Наперадзе збоку, наўкруг Флёра. Раптам сосна, да якой ішлі якраз перад вачыма нашымі, пырснула белымі трэскамі, нема і страшна, быццам знутры ўзрывалася. Глаша ўжо упала, і мяне за крысо пінжака цягне да зямлі. Лежачы глядзіць на мяне, вочы вялікія, беззабаронна сінія, галаву прыўзняла, вось-вось таксама ўзарвецца. Не белым, як сосна, а чырвоным. Флёра, цішэй. Глядзі. Achtung, ganz vorsichtig. Ich weiß. Sei ruhig. Vorwärts. Немцы прайшлі зусім блізка ад сухой елкі, за якой мы і ляжалі. Нават патрон у маёй вінтоўцы варухнуўся. Здалося, такі гэта быў момант. Ось. Нарвалися. Посади. Отдыхайся. Так. Где стреляют? Там. Где? Ось там. Там. І ззаду. И самолеты? Ага. Так. Так, блокада почалась. Казали, что только рыхтуются. И она уже почалась. И она уже и там, где мама, и где сестрычки. Каб яны толькі здагадаліся пайсці ў глыб балота. Я заведу тебе тут и таксама. Там у сваім лесе я на немцах кататься буду, як толькі захочу. Там яны не достануть. А схлыне доставлю тебе до наших. Есть и хочешь? Не. Тогда пойдем. Не забывай показывать, где стреляют. Больше не могу я. Да и я стомился. Сядь. Хопить уже бегать. Так, постоишь, беда нагонить. А побежишь на прессе на її. Зараз я нарихтую лапнику. Треба сховаться от дождю. Переночуем. Хай светят своими ракетами, хай стреляют. Ой. Ну вот. Ну не сиди ты такая, Глаша. Ну не бойся. Да не бойся. С ксачом нашим нічого не здариться. Нічого. Я вже ведаєш який. Завтра раницей выйдем. И под вечер будем для моей вёски. Иди сюда. Ну, паузи. Ось оно, наше житло. Страха есть. Постель есть.
Паўзі. Завтра мы будем на месцы. Я сховаю тебе на острове. Потом мы знайдем своих отрад. Касач умее быць строгим, затятым. А затое, калі скажа, бяжы, рабі. І от кожны з радасцю бяжыць і выконвае. Я цябе разумею. Чаму ты да яго? Я і сам. Здаецца, спіць. Так, сапраўды спіць. Вось яны, мае белыя пяскі. Ад раптоўнай пустаты, што адкрылася, вёска здаецца вялікай. Мы падыходзілі да таго месца, дзе была наша хата. Глаша паціху накіравалася да печы. А я ўсё не заходжу ў расчыненыя весніцы. Хто? Чыя рука іх расчыніла? І што было потым? Ад глашаных ног застаюцца барвовыя, гарачыя сляды. Зачапіла вуголле ботам, коротко узляцеў рой іскраў. Глаша нахілілася, разглядае нешта. Я кідаюся туды ад весніц і палохаюся свайго імпэту. О, я ведаю, што гэта такое белае вуголле. Мы сели на лаўку. Глаша і я побач. У Глашы нешта такое азначылася, жаночае, простае. Узяла маю галаву і паклала сабе на калені, а сваю мне на спіну. Потым я зусім лёг на доўгую лаўку, і не было дзіўна ці сорамна, што яна сядзіць, а мая галава ў яе на каленях, як не дзіўна і не сорамна параненаму. Час ад часу я расплюшчваю вочы, бачу Глашын твар, заўважаю, як вецер кратае вуголле на папелішчы, і крывавыя водбліскі кідаюцца на дрэва, знаходзяць і паказваюць яблыкі. Чырвона-чорныя яблыкі.
каля першага зялёнага вострава, зарослага густым алешнікам. Прайсці на астравы можна толькі праз багну, праз балота. А ў балоце цэлы статак засмактаных багнай каравячых тушаў. Раз па грудзі, але я ўжо стаю. Глаша роспачна глядзіць на мяне, паказваючы, каб ішоў на бераг да яе. Але тут жа сама, нібы паклікаў, хто ідзе, сунецца да мяне, працягваю руку. І гэта з ёю бывае, вось так і на паляне тады пайшла да касача, як у сне. Я не варушуся. Баюся, што страчу апору, што напалохаю Глашу, ці сам спалохаюся канчаткова. Калі я выпаўзу назад на бераг, ніякая сіла не прымусіць мяне лезці ў гэты смурод. Глаша ўсё узнімае рукі над гразёю, гідлівая, засцярожліва. Спачатку боты, потым спадніца, што зверху штаноў патанулі ў гразі. Чорная твань засмактала Глашаны калені, подтягнуты живот. Чорнота узнімаецца па шэрым світары да спалоханых яе грудзей. Глаша сціскае іх локцямі, трымаючы рукі перад тварам. Я кінуўся да яе, і якраз у час. Яна ўжо амаль падала, калі я схапіў яе за руку і пацягнуў. Колькі разоў ногі нашы зусім трацілі апору, і тады мы кідаліся, як ад агню ў бок, бачачы сваю роспач у вачах другога. Ужо асака, ужо блізка бераг, тут ужо да пояса гразь, можна б спакойна дабрысці, але мы, нібыта з дзіравай лодкі ратуемся, адчайна караскаемся і выбіраемся, выпаўзаем на бераг. Выпаўзлі. Раптам я адчуў чужы позірк у спіну нам. Так і ёсць. За кустом стаіць чалавек. На плячы вінтоўка. Незнаёмы нешта сказаў, спытаў у Глашы. Тая адказала. Я амаль зразумеў, пра што яны гавораць і чаму так зірнуў чалавек. Ён з белых пяскоў. Маці ў яго там была, сястрычкі. У пясках спалілі ўсіх. А вось ён чаму такі? А ён не чуе. Ён аглох. Кантузіла. На другім востраве нас ужо чакаюць. Хто такі? Белых пяскоў ён. Гайшун, можа, чулі пра такога? Гайшун, Таксама з белых пяскоў, у которой ляжыць. Обгорел, который спаленный. Хто? Юстын? Юстын? Што гэта? Хто сказаў Юстын? Глаша, я чую, Глаша, дзе ён гэты Юстын? Дзе ён? Асляпляльна рэзнула нешта па вачах. Наўкол стала бела-бела. Бероза, чалавек на зямлі, асака, балота, людзі каля мяне, неба раптоўна ўспыхнулі празрыстай, несцерпнай беллю. І тут жа, пачарнеўшы, всё прапала разам са мной.
Што гэта? Як не разумею. Трызненне гэта ці ўсё, што я помню, было трызненнем. Але не, ўсё было, і ўсё асталося. Я гэта той, у каго ўсіх забілі. Ой, очнулся. Катерина Алексеевна, глядите. Вочы открыл. Бачите, глядите. Так, чекай. Так, дай руку. Табе лепей, хлопчик? Зараз мы накормім яго. А то ўжо мы за яго баяліся. Гэта што? Як што? Гэта кашуля. Я твою вымыла. Мы уже думали, знаешь, что тыфус. Зараз будем есці. Что ты так глядишь? Нічога я не гляджу. Вочы нешта баляць. Бачу дрэнна. Ешь ты ешь вось яблык, бульба печаная. Ты слабы, вось і не бачыш добра. Ну, як, ачуняў, хлопец? Ну, вось і добра. Пойдзеш з намі? Не. Вядома, не сёння. Адпачні, а то праз багну не пролезеш. И вось мы идем. Идем четверо. Рубеж, командир группы Глеб Васильевич, Скороход и я. Идем далеко, до чорта в зубы. Трэба хоть некие запасы зарабіць раненых и жанчын на острове вунь колькі. Мы идем насустрач пожарам и стралянине. Усё навокал дзіўна перайначана заравам, тревожной неведомостью и тым, что отбылося со мной. Со мной, у кого усіх забили, спалили. А вы заўважылі, як усё расце у вайну? Расце нібы злуе. Вы не умеете жить? Тады я. Вы спину за рубеж. Ну, Кулеметы там. Значит, дорогу будем переходить левей. а когда забивают человека, лес одразу на вершок подскокивая. Тебе рубеж стукнуть, на 2 подскочили. Правильно. Забивают и буду расти. Все дороги, все поли зарасту. Запомню. Ложись! Ракета! Светит. Он як. Зараз мы выловим вас з гэтага жыта. Где вы тут, милая? Кулямёт змоўк раптоўна, як і пачаў страляць. Але ракеты ўсё ўзлятаюць адна за адной. Нам добра відаць, што ленінградец і скараход ляжаць у лугавой траве бліжэй да жыта, чым да нашых кусцікаў. Ага, вось што.
шарганулася, здрыганулася ў маёй руцэ. Попала ў прыклад, разбіла мою вінтоўку. Мы з рубяжом запаўзлі ў кусты глыбей, і адтуль грім, як заварушыўся скараход, прыўзнімаючыся і пазіраючы ў наш бок. А ленінградец нерухомы. Потым скараход папоўз да жыта, ён рыўкамі падцягвае да сябе, валачэ ленінградца, параненага ці забітага. Вось і раскідалася тое, што яшчэ хвіліну назад было нашай групай. Што мы такое цяпер? І што будзем рабіць? Дзіўна, але чалавек, чым больш напружана ён думае, вырашае, што і як яму рабіць, тым больш зачужанай цікаўнасцю і нават неяк абыякава пазірае. Ну, а што я зраблю зараз? А далей, нібы чакаеш самога сябе, нібы цябе тут яшчэ няма. Все. Хана. Не пераплывуць яны сюды. Калі ракета падае, зямля нібы прыўзнімаецца ёй насустрач. І ўсё, што можна бачыць у хісткім святле ракеты, нібы на дыбачкі ўстае паглядзець, куды ўпала. Учора мы з рубяжом доўга хаваліся ад такіх ракет, ад праклятай гравійкі, дзе страцілі ленінградца і скарахода, дзе пакінулі незнаёмых забітых сялян. Што ж, братка, будзе, калі нас заб'юць? Скажут там, што ўцяклі. Востраў жа галодны. Зусім ім блага будзе. Так. Там востраў, Глаша. А гэта ж адзінае на зямлі месца, дзе нас, мяне чакаюць. І як гэта выяўляецца неабходна, каб чалавека нехта чакаў. Што ж застаецца? Будем паўсці. Чуеш? Уяўляю, які вэрхал у гарнізоне ўздымаць, калі пачуюць нас. Што? Што гэта? Гарбузы, як галовы. Холодныя. Па градах паўзём. Адчуваеш, які пах? Ціш. О, гэта кроп. Ціха. Вунь ужо хата. Паўсіць да плоту, а я да пуні. Дядя. Дядя. Подойди. Гэта хто? Хто тут? Тихо. Сюда иди. Так, Ты кто? Полицай? а вы... хлопцы... Добро.
Пуня. Адчынена? Не ведаю. А что вы тут хотите робить, хлопцы? Тут же немцы 2 дні як стали. Ведаем. Ну, а что? Зараз выведешь нас з вёскі. Ага. Разом з каровай. Так... Зразумеў, дядя? І глядзі, не ўздумай чаго. А выведешь, можешь назад бегчы. Сейчас, хлопцы, я сейчас. Ну, раз трэба, так трэба. О, я люблю свядомых. Флёра! Флёра, иди сюда. Где твоя пошопка? Тише, тише, тише. Ну, показывай, дядя. Так, Тихо, рыплівый у тебе тут дверы. так, Змазвать трэба. Так. А ну, выходь, красуля. Слухай, а чего ты немцы собак не постреляли? Да, непорядок. Ну, иди, иди, не бойся, прохожуня. Тут усе свои. И знал непорядок. а что? Тебе, дядя, кашуля, белая корова, так само белая. Чем же вас прикрыть? Так, я возьму хатик. Что возьмешь винтовочку? Это ты зробишь с моим суседом. Вылупень, его прозвище. Запомнил? Вось тебе мех. Накинь на белое. Пошли. Так, добро. А теперь, господар, ты за роги веди. А мы давай под баки. Дядя Рубеж! Дядя Рубеж! Дядя Рубеж, давайте в лес водим. А там будем отдыхать. Ничего. И тут мы дома уже. Фу. Ну вот. Порядок. Господа, закурить есть? Так ось зараз я пошукаю. Пошукай. Ось вам ваш мех. Ой. Ого! А штаны на тебе, быццам полицейские, дядя. Ого! И боты не за страх зробленные. Войсковые? Так это ж я так что вы, хлопчики? У нас не полиция. Была некая самооборона. Ну, добро, добро. Вертайся, поки темно. Ага. Пойду, каб не здогадались. Ага. Тогда иди. Ой, когда закурить не взяли. Ничего, другим разом. Пойду. Ага, посплю еще. Ага, поспи. Поспи. Теперь, хлопче, худший.
Хутчэй цяпер трэба бегчы ўжо ад дзядзькі. Падганяй. Не шкадуй. Вот нічым не будзе. Слухай, все-таки занадто полицейские на им штаны. Того чакай, провядзе погоню. И все же вертаемся не с пустыми руками. Ага. Ну, что я... Глядишь на нас, коровка, добрыми вачми. Вось вымя, молочко. Што ж ум яшчэ вылупнем ад мяне трэба? Эх, зараз, милая, зараз. Рубеж пачынае нешта шукаць у сваёй світцы і дастае расціснутую бяростовую шклянку. На сагнутых нагах, як бы не могучы выпрастаць калені, ён не падыходзіць, а падкатываецца танцам да каравячага вымені. Паўмельску абгладжвае набухлае вымя, цыркае сабе на далонь, мые каравячыя цыцкі, выцірае далонь аб калена і доіць. Зацурголівае ў берасцяную шклянку, як сапраўдная гаспадыня. Ну, як атрымліваецца, Як гаспадыня. А дзе ты вучыўся? не твоя доросла справа. На, пі. Ну, пі яшчэ. Слухай, сопьемся мы с тобой. Мы по чарзе каўтаем цёплы, пенны, халадком ранішнім прапахлы напітак. І сапраўды галасы, словы, нашы смех набіраюць і гучнасці, безадказнасці, як у п'яні. Ой. Ну, дядька Рубежка. Слухай, а дзе цяпер наш дядька? Дядька? Як думаешь, малы, а? А я не ведаю. А може спіць? А? Ну, добра, хлопча. Побяжым, а то разбаляваліся не да часу. Идем мы уже амаль гадзіну, і водблески от пожаров идут за нами. Зарыва ўсё улево сползае, оно пераліваецца з-за краю горизонту на наше поле, і гэта непакоіць усё больш. Раптам нешта хрумснула, корова спотыкнулася. На нас водоспадами упало святло ракеты, пустое, сляпучее. Я еще поспел разглядеть каля самого лесу стагі сена. Озірнуўся і ўбачыў Рубежа на ногах. Живого. И адразу помчали на нас, мимо нас, праз нас вогненные иголки. Б'е кулемёт, б'е ва упор. Здаецца, десяткі гэтых настырна-тонкіх іголак працінаюць прастору. Упаў на зямлю, ляжаў і вырываў са свядомасці гэтыя іголкі. Скончылася раптоўна, як і пачалося. Рубеж ляжыць непадалёку ад мяне, нерухома і цярпліва. Я папоўз да яго, і толькі калі быў зусім побач, падумаў благое. Рука моя кранулася рубяжовай галавы, валасоў неспадзявана мяккіх і теплых. Рубеж пакінуў мяне аднаго.
Корова раптоўна замерла на месцы, нахіліла галаву, панюхала гарызонт і раптам, збочыўшы, пайшла ўлева і назад, зноў да лесу. Я па-драпежнаму пагробся да яе, невядома адкуль вярнулася да мяне сіла. Ад стомы зубы нестерпна шчамяць, нібы хочуць вылузацца са сківіцаў. Я паўзу і скрыгачу зубамі і, абліваючыся не то потам, не то слязьмі, грабуся да гэтай гадаўкі, да гэтага забойцы, каб ухапіцца за повад і замерці ўжо выратаваным. Караскаючыся, сапучы перад ёю, я палохаю корову. Яна перастала скупсці траву, глядзіць, слухае, гатовая скочыць у бок і уцячы. Мокры і знясілены, я злосна шапчу салёнымі вуснамі: «Кароўка, кароўка, кароўка». І яшчэ чамусьці: «Кось, кось, кось». Я цягнуся да повада, быццам ён мяне з прадоння выцягне, толькі б ухапіцца. Карова, трохі прывыкнуўшы да мяне, зноў жуе. Повад матляецца ля зямлі метраў за 10 ад мяне. Я бачу мутнаваты бляск яе вока і баюся глядзець, баюся напалохаць прагнасцю і злосцю, што ў маіх вачах. Так, добра. А цяпер, гаспадар, ты за рогі вядзі. А мы давай пад бакі. Дядя Грубеш! Дядя Грубеш! Дядя Грубеш, давайте в лес водим. А там будем отдыхать. Нічога. І тут мы дома ўжо. Фу. Ну вось. Парадак. Гаспадар, закурыць ёсць? Так вось зараз пашукаю. Пашукай. Вось вам ваш мех. Ой. Ого! А штаны на табе быццам паліцэйскія. Дядя. Ого! І боты не за страх зробленыя. Вайсковыя? Так это ж я так... Что вы, хлопчики? У нас не полиция. Была некая самооборона. Ну, добра, добра. Вертайся, поки цёмна. Ага. Пойду, каб не здогадаліся. Ага. Тады ідзі. Ось ж, когда закурить не взяли. Нічога, другим разом. Ну, пойду. Ага, посплю яшчэ. Ага, паспі. А цяпер, хлопча, хутчэй. Хутчэй, цяпер трэба бегчы ўжо ад дзядзькі. Подганяй. Ну, не шкадуй. Вот нічым не будзе. Слухай, все-таки занадто полицейские на им штаны. Того чакай, провядзе погоню. И все же вертаемся не с пустыми руками. Ага. Ну, что я... Глядишь на нас, коровка, добрыми вачми. Вось вымя, молочко. Што ж вам яшчэ вылупнем ад мяне трэба? Эх, зараз, милая, зараз. Рубеж пачынае нешта шукаць у сваёй світцы і дастае расціснутую бяростовую шклянку. На сагнутых нагах, як бы не могучы выпрастаць калені, ён не падыходзіць, а падкатываецца танцам да каравячага вымені. Паўмельску абгладжвае набухлае вымя, цыркае сабе на далонь,
мые коровячие цыцки, вытирая долонь об колено и доить, зацурголівая ў берасцяную шклянку, як сапраўдная гаспадыня. Ну, як атрымліваецца, да? Господыня! А где ты высуешься? Ну, не твоя доросла справа. На, пі. Ну, пі яшчэ. Слухай, сопьемся мы с тобой. Мы по чарзе каўтаем цёплы, пенны, халадком ранішнім пропахлы напиток. І сапраўды галасы, словы, наш смех набіраюць і гучнасці, безадказнасці, як у п'янах. Ой. Ну, дядька Рубешка. Слухай, а где теперь наш дядька? Дядька? Як думаешь, малый, а? А я не ведаю. А може спіть? А? Ну, добре, хлопче. Побежим, а то разболевалися не до часу. Идем мы уже амаль гадзіну, и водблески от пожаров идут за нами. Зараба ўсё улево сползае, яно пераліваецца з-за краю горизонту на наше поле, и гэта непакоіць усё больш. Раптам нешта хрумснула, корова спотыкнулася, на нас водоспадами упало святло ракеты, пустое, сляпучее. Я еще поспел разглядеть каля самага лесу стагі сена, азірнуўся і ўбачыў рубяжа на ногах, живого. И адразу помчали на нас, мимо нас, праз нас огненные иголки. Б'е кулемет, б'е ва упор. Здаецца, десятки гэтых настырна-тонкіх іголак працінаюць прастору. Упаў на зямлю, ляжаў і вырываў са свядомасці гэтыя іголкі. Скончылася раптоўна, як і пачалося. Рубеж ляжыць неподалеку ад мяне, нерухома і цярпліва. Я папоўз да яго, і толькі калі быў зусім побач, падумаў благое. Рука моя кранулася рубяжовай галавы, валасоў неспадзявана мяккіх и теплых. Рубеж покинул меня одного. Корова раптоўна замерла на месцы, нахіліла галаву, панюхала гарызонт і раптам, збочыўшы, пайшла ўлева і назад, зноў да лесу. Я па-драпежнаму пагробся да яе, невядома адкуль вярнулася да мяне сіла. Ад стомы зубы нясцерпна шчамяць, нібы хочуць вылузацца са сківіцаў. Я паўзу і скрыгачу зубамі і, абліваючыся не то потам, не то слязьмі, грабуся да гэтай гадаўкі, да гэтага забойцы, каб ухапіцца за повод і замерці ўжо выратаваным. Караскаючыся, сапучы перад ёю, я палохаю корову. Яна перастала скупсці траву, глядзіць, слухае, гатовая скочыць у бок і уцячы. Мокры і знясілены, я злосна шапчу салёнымі вуснамі: «Кароўка, кароўка, кароўка».
Я цягнуся да повода, быццам ён мяне з прадоння выцягне, толькі б ухапіцца. Карова, трохі прывыкнуўшы да мяне, зноў жуе. Повод матляецца ля зямлі метраў за 10 ад мяне. Я бачу мутнаваты бляск яе вока і баюся глядзець, баюся напалохаць прагнасцю і злосцю, што ў маіх вачах. Учапіўся за повод так, што карова спалохана рванулася, процягнула па зямлі маё стомленае і шчаслівае цела. Як хочаце цяпер, а я буду ляжаць, ляжаць, ляжаць. Карова стаіць надо мной, спалохана напяўшы повод. У пуклявым воку яе чорна пераліваецца далёкае зарава. Раптам яно кругла успыхнула, каровіна вока бліснула. Ракета, шчоўкнуўшы, павісла над тым месцам, дзе застаўся рубеж, другая ў наш бок. І тут жа тонкі вогненны струмень. Колькі куль, хлюпнуўшы, упіліся ў каравячае цела. Яно нібы ікнула, вялікае і неўклюднае, глытнуўшы іх. Я таргануўся да яе, на дапамогу. Быццам яшчэ мог нешта зрабіць, паправіць. Карова таксама падалася да мяне і упала. Наўраз аслаблыя пераднія ногі. Шырока і да вусцішнасці па-чалавечы яна хістала галавой з боку ў бок, потым асунулася на зямлю і замерла. Пуклявае круглае вока забірае з сабой далёкае зарыва. Яно пераліваецца, мігціць у цёмнай глыбіні. Але вока ўжо мёртвае. Ось цяпер я зусім адзін. А што падумаюць там, на востраве? Скажуць, што я ўцёк? Што я ўцёк ад параненых? Ад дзяцей? Але ж без нічога я не могу до іх прайсці. Дзе гэта я? Так. Здаецца, вёска. Вёска. Ага. Цэленькая зусім. Вёска. Ну, вот не верится. Чёрт! Винтовка, это винтовка на плече. Так, усено так. Это все. Так, теперь рамень с подсумками. Туды. Так, все. Черт, у тебя ж китель немецкий. Штаны так само. Ну... Китель ничего. А штаны брудные. Штаны брудные. Опа. Граната. Ну, гранату в мою кишеню. Гранату в кишеню. Ну. Фу. Здається, все. Можно идти. Пошел. Добрый день, дядька. Это якая вёска? Пераходы. Пераходы? А, пераходы. Тихо, як у вас тут. Тихо. Зараз тихо. Сяднім ось як на агні.
Хто у лесе, хто дзе. Проезжали уже. Никого не зачапили, только коней побрали. Так. И людей 3 семьи из Великих Борок постреляли. А сами вы откуда будете? Да я сдалек. Тут у меня тетка живет. Кто это? А? Ганна. Переход Ганна. А, у нас тут вся улица на переходах. Там, где засталася трохствольная бяроза, где схаваў вінтоўку, туман пацямнеў, заварушыўся, і з яго сталі вылеплівацца фігуры людзей. Плывуць непраўдападобна буйныя, з аднолькава прадаўгаватымі галовамі. Яны хістаюцца і насоўваюцца, як са сну, з кашмару. Я кинулся на землю, потом ускочил на ноги, пошел до хлева, не побег, а пошел. Я иду в свою вёску. Мы с дядьком идем у свою вёску. Я усяго жыхар вёски Пераходы. Немцы! Ай, попались, попались. Тут за хлевом скляпы. Хіба туды? Ай, гэта ж так попастись. Откуда они взялись? Нас выпихнули на вясковую вулицу, гнали туды, где ўжо мітусіліся людзі, і ўсё новых и новых жанчын с детьми, мужчин выдирали с хат дворов, выпихивали с брамок, выкидывали на улицу и гнали. Гнали наперед некуда у конец вёски. Нас выпихнули на вясковую улицу, мяне са старой і жанчыну ў ружовай кофце, у якой не хапала рук, каб сабраць, трымаць каля сябе малых. Таксама, як у нейкі міг выбухнулі і ўжо не спыняліся плач і крык, так з гэтага моманту пачаўся той шалёны гон. Бег. Нас выгналі на вуліцу, дзе ўжо мітусіліся людзі, все новых и новых жанчын с детьми, мужчин выдирали с хат, с дворов, выпихивали с брамок, выкидывали на улицу и гнали. Гнали наперед некуды у конец вёски. С крыком, хрыпом, ударами прыкладаў, палок, з вышчэраваннем і кіданнем аўчарак некуды прапіхвалі разбухлы натоўп. Спачатку працэсія сунулася марудна, толькі унутры яе быў бесперапынны, як крык і плач, рух, мітусня, спалоханае шараханне ад сабак, якіх каранікі раз-пораз кідалі з павадкамі ў натоўп, кусалі яго. Але ўсё прарэзліві каманды, вокрыкі, удары, кіданне, выццё і чалавечы плач. І ўсё хутчэй коціцца разбухлы натоўп да нечага апошняга, што чакае ў канцы вуліцы. І чым больш хуткі шалёны бег, тым больш лютымі робяцца карнікі, тым часцей штурхаюць, б'юць, рвуць, гыркаюць. І ўсё больш пакрыўджанымі становяцца чырвоныя спацелыя морды катаў. Ну, просто пакута на іх фізіяноміях, мука, крыўда. Мы ж такія недысцыплінаваныя, ніяк не хочам зразумець, чаго яны ад нас дабіваюцца, якія мы крыклівыя, супраціўляемся, не жадаем верыць у асвайсы, у праверку дакументаў, у звычайнасць і неабходнасць таго, што адбываецца. Асабліва да дзяцей цягнуцца карнікі з палкамі і аўчаркамі.
А калі хлопчык гадоў 10 з-пад рук маці кінуўся у жыта, немец аж застагнаў ад крыўды і пусціў аўчарку. Жанчына кінулася за ім, а на яе наскочыў другі. О, якім гняўлівым ён быў, як пакрыўдзіўся за непарадак, у якой пакуці скрывіўся яго твар. Збоку хлява топяцца немцы у афіцэрскіх фуражках, стаяць машыны, матацыклы і 2 станковыя кулямёты, нацэленыя на свіран. Каля расчыненых варот нас чакае калідор з аўчарак і карнікаў. Жывая, звілістая кішка з карнікаў і аўчарак стала заглытываць натоўп і перапіхваць да чорнай адтуліны расчыненых варот порцыямі па 5, па 10 чалавек. Нехта з карнікаў, якія штурхаюць, б'юць нас у спіну па локцях, па галовах, выкрыквае: «Падрыхтуйце дакументы, пашпарты, метракі, школьныя даведкі, падрыхтуйце дакументы». Але ніхто ніякіх дакументаў не глядзіць, не пытае. Напэўна, план, сцэнарый жудаснага спектакля зменены на хаду чыімсьці распараджэннем, і той, што выкрыквае, выконвае ўжо не абавязковую, лішнюю ролю. Падрыхтуйце даведкі. Рухавая кішка з эсэсаўцаў і сабак то пашыраецца, то сціскае нас, захоплівае ўсё новыя і новыя партыі людзей, адрывае іх ад акружанага, здушнага з усіх бакоў натоўпу, прапіхвае да свірна, да расчыненых варот. Твары у тых, хто нас штурхае, шпурляе, б'е, кусае, раз'яраныя, злосна сляпыя і абавязкова пакрыўджаныя. Мы гэтак дрэнна, гэтак тупа паводзім сябе, не жадаем зразумець, чаго ад нас хочуць, патрабуюць. Мы аглушаем іх такім жаночым крыкам, такім дзіцячым плачам і выццём. Гэтак нелёгка з намі. А трэба ўсяго толькі зайсці ў свіраны, трэба падрыхтаваць пашпарты і метрыкі. 2 карнікаў занадта адпусцілі сабачыя павадкі на высокага маладога мужчыну, які вельмі ўпінаецца. Аўчаркі спачатку рвалі яго, але, дацягнуўшыся, нечакана ўчапіліся ў глотку адна адной. Мужчыну ўжо прыстрэлілі і кінулі да сцяны свірна. Яшчэ шчыльней сціснулі натоўп, але эсэсаўскую кішку ў гэтым месцы скруціла. Карнікам усё не ўдаецца разарваць сабак. Яны замкнулі клыкі на глотцы адна адной і соладка замерлі, раскірачыўшы дужыя ногі. Іх штурхаюць, б'юць ботамі, валакуць, а другія карнікі валакуць, шпурляюць да варот нас. Натоўп, сціснуты, звязаны, абматаны шарэнгамі змеямі салдатаў з аўчаркамі, звіваўся ў жаху, адчаі, гневе. А воддаль застылі непраўдападобныя спакойныя фігуры афіцэраў у высокіх фуражках. Я іх заўважыў, а потым убачыў зноў ужо з акенца свірна. У гэтага немагчыма халоднага, пільнага спакою быў свой цэнтр. І гэта быў мой самы галоўны вораг. Але яго я разглядзеў, вылучыў пазней. Калі людзей усё-ткі пазапіхвалі, пазакідвалі ў свіран, і нас глынула злавесная цемра, я апынуўся каля самых дзвярэй. Іх зачынілі і зараз забівалі глухімі, як на могілках, ударамі. І я зноў з упартасцю вар'ята стаў шукаць, у чым яшчэ можа быць выратаванне, апошні шанец.
Гэта было ва мне звыклае, партызанскае, але я быў часткай і таго, што крычала і рвалася, кідалася пад высокай страхой свірна, скрэсленай, парэзанай вузкімі палоскамі сонечнага святла. Значыць, у той дзень і нават у тыя гадзіны, хвіліны ярка і шырока свяціла сонца. Сонечныя палосы, слупы святла, якія падаюць зверху, дымяцца пылам, і ўжо дзіцячыя крыкі па ўсім свірні. Мамка, дым, ой, запалілі, мамка, гэта будзе балюча, мамка, гэта будзе балюча. У гэтым жахлівым натоўпе мне ўжо бачыцца умольныя вочы, тваракі маіх сястрычак-блізнят. Усе твары, усе вочы дзіцячыя тут аднолькавыя. Я ўжо шукаю і баюся пазнаць маці. Мне пачынае здавацца, што гэта адбываецца ў тым хляве, дзе іх палілі. Яна убачыць, што і я тут, што сын яе таксама тут. А недзе ёсць поле, цішыня са строкатам конікаў, пустая полевая дорога, чалавек, што спакойна ідзе некуды. Раптам вузкае акенце над намі засланілася знадворку. Нас разглядваюць нечыя вочы з-пад доўгага казырка. Нібы каго шукаюць. Стала цішэй. Толькі дзіцячы плач застаўся, як раўчукі, калі адхлыне прыбой. «Без детей выходь!» — загучаў голос з акцентам. «Можна, хто без детей? Сюды вось у акно! Детей трэба пакінуць!» Стала зусім ціха. Але ў гэтай цішыні зрушыўся з месца свет, як, напэўна, непрыкметна зрушвалася, нахілялася вось планеты перад абледзяненнем. Жанчыны першыя зразумелі сэнс сказанага. Такога чалавечага стогну я не чуў за ўвесь той жудасны дзень. Я прасунуў у дзірку адну нагу, аседлаў сцяну, сагнуў галаву, праціснуў плячо. Мяне схапілі і адкінулі ад хлява гэтак жа злосна і рэзка, як перад гэтым шпурлялі ў дзверы. Піхнулі яшчэ і яшчэ раз. Я апынуўся каля самых машын. І тут я зблізку убачыў яго, галоўнага свайго ворага, лысы, паголены да бляску. Ён адзін сярод афіцэраў з непакрытай галавой, у залатых акулярах, назірае за ўсім нібы збоку. Ён падобны на ўрача ці чыноўніка, апранутага у ваеннае. Магчыма, я таму адразу стаў глядзець на яго, што на яго плячы круціцца доўгі, як у пацука, і тоўсты хвост. Грымаснічае невялікая малпа з круглымі белымі плямамі вакол вачэй. Ён яе ласкава дастае, пагладжвае рукой. Вочы нашы сустрэліся, мае, яго, малпы. Ён разглядвае мяне цікаўна, так мне здалося. У малпы выгляд быццам засмучоны. Нешта адбываецца зразумелае людзям у фуражках, людзям у касках і асабліва брытагаловаму. Ён спакойна, дапытліва глядзіць на тое, што адбываецца, але сам больш заняты малпай.
Чакае, калі з чужога пляча вернецца да яго, пагладжвае яе, торгае за хвост. Зноў выкінулі ў дзірку хлопчыка. На гэты раз брытагаловы зморшчыўся, як ад непрыемнасці, зробленай асабіста яму. І адразу абурана завылі людзі з аўчаркамі, да іх падбег афіцэр. Хлопчык вырываўся з салдацкіх рук, якія лавілі яго і не неслі, а перакідывалі назад да акенца дзіркі. Жанчына, напэўна, яго маці, спяшае вылезці сюды. Яна ціснецца ў дзірку, а сама глядзіць на хлопчыка, дзе ён, што з ім. Але яго ўжо прыцягнулі пад другое акенца і пхнуць назад у свіран. Жанчына хоча таксама назад у свіран вярнуцца, але яе пхнуць адтуль рукі, думаючы, што памагаюць ёй. Упала на дол, а хлопчык ужо знік у чорнай дзірцы. Жанчына ўскочыла на ногі, подбегла да яе, цёмная, вялізная ад жаху і пакуты. Яе схапілі і павалаклі, стрэлілі і шпурнулі пад сцяну на салому. Брытагаловы з грымасай незадаволення і гідлівасці рушыў да адкрытай легкавой машыны. Зараз я бачыў яго старэчую сутулую спіну, па якой кідаўся, матляўся, як маятнік, тоўсты доўгі хвост. Гэта быў знак канчаць. Маладзенькі афіцэр падбег да свірна. Немцы, што ляжалі за кулямётамі, падрыхтаваліся. Шарэнга харнікаў адступіла ад сцен свірна. Выбухнула ад саломы па сцяне, як крыкнула полымя. Яна ударыла па вачах, як тады, там, на востраве. Але я ўсё гляджу, як з акенцаў выкідваюць дзяцей, і яны падаюць проста ў агонь. Мы гоним коров. Киев нам не дали, мы руками, долонями, кулаками бьем коров по боках, хапаем за роги. За нами идут карники с киями и прикладами. Палаючая вёска нема и жудасна ворушится у нас за спиной, а наперади лес, партизанский лес. Я ляжу не на зямлі, а на нечым высокім. Белае нешта. Што гэта? Это конь. Я на колесах. И некие люди. Ой, хлопчик, ты ж свалишься. Ну что ты? Ну ж, не забился? Як тебе? Ну, нічого. Подымайся. Ну что? Трымаешься на ногах? Ну, ноги як быццам нічога. Толькі вочы нешта. А немцаў пабілі? Целую кучу взяли живцом. Почакай, потерпи. Ну пусти меня, пусти! Пусти. Где яны? Где это живые? Куди ти, хлопець, почекай! Вось вы дзе. Сядзіце цяпер. Ах, ціха сядзіце. А там рус, швайн, бандыты, шнель, цырю, хлюкс. Гэта яны палілі. Гэта яны. А вось гэты, вот ну што з малпай, гэта ён, гэта галоўны гіпні, гэта ён там у пераходах, гэта ён. Гайшун! Наш Гайшун, что с тобой? Гайшун! Откуда ты появился? Гайшун!
Супокойся, Гайшун. Товарищ командир. Я. Товарищ командир. Значит так. Яны на острове. Там пораненные, товарищ командир. Мы с рубежом ходили на господарскую операцию. Яны його забили. Из скорохода забили. Гайшун, Флора, ти не хвалюйся, не хвалюйся. Скажи мені, як ти тут опинився? Гайшун, Так, значит... ну погляди на меня. Чего, что у тебя с очима? Остров, товарищ командир, остров. Туди можна пройти. Ось праз гэта ось якраз болото можна пройти. Там Глаша. Якая Глаша? Якая Глаша? Глаша. Глаша? Як яна туди трапила? Дик ти атуль? Ти був там з ёй? Я быў з ёй. Бой як пачаўся, товарищ командир. Я быў на поляне, я коня шукаў, і раптам Глаша. Я Глашу сустрэў. Ну, в лагерь не могли пробиться, не могли пробиться. Якина Глаша, Якина там. Отсюль праз болото можно пройти до островов, товарищ командир. Не хоть гэта и далеко, але можно пройти. Спокойно. Страшно было. Там пораненные дети. Успокойся. Мы пришли у четверок. Кап'яные кури. Успокойся. Страшно было. Там, у переходов. Успокойся, кажу. Все. Ах, и треба ж было мне их послухать. Упросили, уговорили не чапать карников у вёсцы, каб людей яны не спалили. Разумеешь? Сами ж пераходы и дядька, и племянники пришли просить. Спалят семьи, коли у вёсцы атакуем. Ну, вось тебе и кали. Тихо. Ты разумеешь, гэта ж у іх ужо вар'яцтва, не иначе. Не просто забить, не, обовязково живцом спалить, заморозить, голодом заморить. А брат таки придумали, те что? Ни водному небу не приносили таких ахвярок, приносят зараз земным идолам. Якому-небудь вусатому ефрейтору. Я гэтага змопаю. Супокойся, брат. Тихо. Тебе полили, а меня в 41-м вымораживали. Як? А ось так, брат. Да апошній, брат, слязинки. Земля, як железо, голое поле, обгородженное колючкой, а посярод сгорелая цегляная коробка, былый цегляный заводик, ті что, побитые печи, ямы. И нас шмат тысяч лежать кто где скорчанел, у ямах, у мерзлых печках, по 2, по 3 кучами. А кто еще мог ползать, пошились в цегляную коробку. Набились аж доверху, разумеешь? Ну, кто под низом, той согревся.
А хто сагрэўся, той ужо задыхнуўся. У жывых, як і ў мёртвых, ледяныя бароды ад апошняга дыхання. І апошняя сляза таксама ледяная. Вот так, брат, человека можно глубоко выморозить до апошняй слезинки. Можно, брат. Чому мне так хочется побачить их зараз побач? Глашу и Косача. У чым я хочу пераканацца? Што нічога не мінаецца ў жанчын? І наогул нічога. Я ж гэта па сабе ведаю. Он як усё давно адмерлае, адсохлае адчуваеш. Пачынае балець. Глаша. Глаша, ты ж сама мяне знайшла тады, у 53-м. Пошла лекции комсомольская, не забудь! Ой, молодчина, скажет молодчина! На червоную доску тебе! Да я не могу, у меня консультация по психологии. Боже! Флёра! Флёра! Лёша, это ты! Флёра! Глаша! А я... Ну, добре, успокойся, Глашенька. Флёра, пробачь, я не думала, Сказали, что ты ў шпіталі, что помер. Як сказаў Твен, навіна гэта была перабольшаннем. Боже, неужо гэта ты? Глаша, у мяне зараз лекцыя, а пасля яе я чакаю цябе ў дэканаце. Так, вядома, абавязкова, так. Аб тым, што адбылося потым на востраве, я ад яе дазнаўся ў тым жа інстытуцкім калідоры. Ну вось. А праз 5 дзён карнікі дапялі да вострава. Успаўзлі яны, мокрыя, смярдзючыя, злыя на бераг, і пачалі страчыць па ўсіх нас. Я схавалася за кусты, а потым з 3 малымі ляжала ў балоце. Стёпка фокуснік адстрэльваўся. Стёпка? Так. Ён жа паранены быў. Так, але ён адзіны з партызанаў мог на мыліцы хадзіць. Ён прыбег, прыскакаў, калі больш не стала патронаў да параненых. Адкінуў мыліцу, пустую вінтоўку і сеў. А да яго сталі паўсці параненыя. Вось-вось з-за кустоў з'явяцца карнікі, яны паўзуць да яго, як да збавіцеля. А ён укладвае іх галовамі да сябе, да мяшка, столам. Ён акуратна укладвае іх галовы, а сам глядзіць туды, дзе я. Да яго паўзуць, а ён трымае гранату на мяшку столам і глядзіць. Глядзіць, нібы просіць памагчы, не хаваць вачэй, не хавацца. А каб я не баялася, усміхаецца мне. Я не вытрымала, схавалася і адразу выбух. Не трэба, Глаша. Прашу тебе.
Потым ледзімцы цягнулі нас праз востраў. Гналі ўсіх, каго не забілі я. Я яшчэ раз убачыла месца, дзе былі параненыя. Перед самой нашей женитьбой были мы с Глашей на Браславщине. Поехали на озера. Ты посиди каля воды, Глаша, я зараз, я только палатку уладкую. Пачакай. Сядь сюды. Ну, сел. Что ты такая? Табе цяжка са мной, Флёр. Что ты выдумляешь? Маё мінулае, мае слёзы, мае ўспаміны, гэта ўсё касачы. Табе нядобра, я знаю. Гэта не твоё, гэта ўсё наше. Наше, маё таксама. А ты ведаеш, што я любіла зусім не касача, а цябе. Але ты са сваёй дурной закаханасцю ў камандзіра і сваёй перакананасцю, што я магу любіць... Глаша. Не перапыняй, так. Глаша, навошта ты Ты лічыў, што я магу любіць толькі яго, толькі такога. Так. А потым у 46-м мы з ім сустрэліся. І, разумееш, стаіць чалавек перада мной, сядзіць за сталом, размаўляе, усміхаецца. А ў мяне такое адчуванне, што ўсё другое, ўсё не тое. Ну, уяўляеш, была ноч, і чалавеку здавалася адно. А тут раптам дзень. Светла. Я не магу гэта растлумачыць. Ну, не ён. Не ён і ўсё. Глаша, милая. Глаша, не трэба. Я ж не пытаю нічога. Уцякла я тады. Сказала, што мама хворая, і уцякла. Жила толькі ўспамінамі пра нашу з табой палянку. Размежнага Флёру Гайшуна, які раптам памёр у невядомым шпіталі. Поворотка на хатынь. Где хатынь? 1, 2, 3. Приехали, татка. Татка, тут приступки. Ага. Мама? А гэта магільныя пліты? Не, гэта проста дорожка. Мама, а гэты стары жывы застаўся? Так. Гэты сярожа. У гэтага старога, што узняў, трымае забітага хлопчыка, далонь. Пальцы расстрэлены. Адкуль ты ведаеш, татка? Ведаю. Бачыў не адзін раз пасля вайны, амаль ва ўсіх, каго расстрэльвалі разам з дзецьмі, і хто выпадкова застаўся жывы. Рука знявечана, тая, якая закрывала, прыціскала да зямлі галоўку дзіцяці. Чалавек упаў побач з забітымі, паспеў паваліцца з жывым дзіцем. Іх залівае жах,
заливая кроў мёртвых. Не дыхаць, не варушыцца. Але хлопчык, але дзяўчынка. Яно хоча ўстаць, вось-вось заплача, закрычыць. І яе трымае, прыціскае да зямлі рука. Маці ці бацькі просіць, моліць, маўчаць, не клікаць на сябе смерць. А смерць падышла ўжо глядзіць у патыліцу, цэліцца. Страляе у галоўку дзіцяці і ў руку, якая абараняе, хавае цёплую, як летняя зямля, галоўку. Сонце казыча павекі, стараецца іх незакрытыя раскрыць. Калісьці я любіў глядзець на сонца заплюшчанымі вачамі, праз жывую расплаўленую чырвань павек. Ісці ціханька насупраць сонца і глядзець на сонца, афарбаванае маёй жывой крывёю і быццам ад крыві маёй цёплае. Цяпер мае павекі чорныя, і толькі іскры болю паласуюць чорныя, заўсёды гарачае неба.